Щиро вітаю господарства з Днёмана. Так, нарешті вирішив я злазіць здымачную рыбаловлю і на гэтай рацэ. Сёлета ўжо пару разоў сюды пад'язджаў, па некалькі гадзін спінінг кідаў, першых шчупакоў злавіў, ну а цяперака прыехаў ужо з такімі больш сур'ёзнымі мэтамі. Часу ў мяне крыху болей, магчыма, штосьці і атрымаецца цікавае. Але ў любым выпадку на Днёмане заўсёды цікава. Сабраў я для гэтай падзеі два спінінга. Адзін гэта ўжо звыклы для гэтай вясны. Гэта лёгкая вудзільна тэстам да 7 грамаў. Лавіў я на яго розную рыбу. Гэта так званы ультралайт. А другое вудзільна ўжо сапраўдная шчупаковая тэстам да 28 грамаў. Калі будзе дзяўбсці шчупак добрага памеру, то стану выкарыстоўваць яго. Гэты спінінг ужо у мяне будзе для больш вялікіх прынад. Ну што, пайшоў я на рэчку, трэба пачынаць рыбалоўлю. Шкада, што прыйдзецца кідаць супраць ветру, а так, глядзіце, якая мясціна цікавая. Во, пясчаная коса такая. І вот там упереди такая досыць добрая глыбіня бачна. Дык раз уніз па цячэнню. А во, класічнае акунёвае месца. Тут нават і не буду шчупаковы спінінг выкарыстоўваць. І, дарэчы, во, бачыце, яшчэ чалавечых слядоў няма, толькі звярыныя. Ну, магчыма, ніхто не правяраў яшчэ гэтую кропку. Буду, так бы мовіць, перша адкрывальнікам. О, все, поставил. Тут свае сляды. Ну, в принципе, добра кинул. О, что такое? Слухайте, мне что здалося, что я пакуль тут нешта, блин, крутил фрикцион, мне адразу нехта дзёбнуў на падзенні. Трэба быць весь час спільным. Я тут снасть правяраў, настройваў. А на тым канцы уже нехта ці рабіў прынаду. Мне сёння адное, што бянтэжыла, это моцны ветер, які перадавалі, але можна пад яго тут неяк падстроіцца, як высветлілася. Слухайце, акунёвае месца. Уже хацеў сыходзіць з яго, але паставіў яшчэ вібрахвосцік, той, на які ўжо неяк лавіў сёлета на Днёмане. У першы прыезд быў у мяне рылс на гэную тэму. Ну, і вырашыў паставіць зноўку, праверыць. Думаю, а мо хто стаіць і адгукнецца на тую самую прынаду. Так і ёсць.
О, глядите, как... Ой! Все. Фото не буде, бо щупак у мене з рук вирвався. Ну, нічого страшного, на камеру я його зняв. Вот той віброхвостик, і він у мене, бачите, на відкритому таким гапліку, на джиг-головці, Baby Rockfish 2,4 цалі. Ну о, тепер я вже ведаю, на що можна у першу чергу ловити далі. Так, був у мене дзьобун. Ось тут в этой завоїні. Я так адмислово став ось під дерево, під эту вербу сховався, каби менавіта ось гэты затишок обловить, і нешта тут у мене було. До речі, коли що тут рибу брати тяжковато, придется идти туди, але каб проводку правильную зробити, там где треба, лепш, конечно, стоять тут. Ой. Слухайте, надворье, конечно, все летним красавику особливое. Дзьмуть паўночные вятры. Особливо ось на нем они тут неутульно что-то мне что тыкнуло. Тут у меня еще будет участок там лясны и с хмызами, але тут така на гэтым поплаве, бачите, як дзьме. Сход. Ай, ну вот я не знял. Сышоў той щупак. Ай. Сышоў добрый щупак. Нічога не знял. Ай. Ну бывает. Треба фрикціон підтиснути. Здається, що я його засек добре. Да, він тут вот стоял. И камеру выключу. Ну ладно. Так бывает. Все. Хожу по куліка переважно з легким спінінгом, бо дзьобунов зовсім мало. 2 дзьобуна всього було. Докладніше, 3 дзьобуна, 2 щупака. Так ось, а все-таки на меншую принаду более шансов и дзьобун отрымать и нечто зловить, на меньшую принаду больше тонкую снасть. Тому, ну, по-ранейшему не могу никак переключиться кончатково на такую цалком щупаковую риболовлю. Все сподіваюся на дзьобун якого-нибудь головача, тізлов, окуня. О! Ну, все, на что я сегодня здатный, это ловить вот таких невеликих щупаков. Ой, ну вот я их не буду фотографовать для нариса. Коли не будет ничего больше, скриншот зроблю. Все, здесь щупачок. Бо махчима был у меня щупак больш великий, але слабая снасть и некая моя разгубленность не дозволили его вытягнуть. Ну, вот такие невеличкие у
у такой его колоритной отметной местине мне трапляется. Щиро кажучи, не збирався я сьогодні гостить по речці як раней. Думал больше где-то на месте постоять. 2 спиннинга с собой поносить. Поспробовать малыми принадами, великими. Але нечто не отрымовывается. Все ровно швендаюся по речці. Бо зараз проходив мимо машины, съел пару лустанцов, запил кавой и попер изноў. А тут во местины уже добро знакомые по минулому году. Ловил я ось тут, здымаў, але на воблеры. І якраз з год тому добра. А ось і був дзяўбун. Был дзяўбунок такі. Слухайте, такія дзяўбуны. Я спадзяюся, што гэта шчупак буйнейшы, ці хто там. Бо малыя неяк адразу хапаюць добра. А той, які быў большы, ён все ж таки з другого разу у мяне сеў на гаплік, але зашоў. Так вось, ловіліся тады шчупакі, акуні на воблер. Крыху змянілася тая мясціна в параўнанні з мінулым годам. Тут падмыла бераг больш. Тады было досыць цёпла, нават горача месцамі. Да, летась у гэты час уже под 27 градусаў днём было. А сёлета вунь маразы -5 сёння было. Таму пакуліка працягваю яшчэ ловіць на гуму, такую больш пасіўную прынаду. Бачите, с медленной проводкой. Не ведаю, дочекаюся тепла, обов'язково приду на ньому з воблерами, повспоминать. С воблерами, с верчалками. Да, повспоминать, як я летось ловив тут. Цікаво було. Ну, а покуль как хоть что-нибудь ловить. Где-то тут твой дзяўбун был, да сплыў. Причем, магчыма, в прамым сэнсе. Нехта дзёўбнуў и поплыл далей. Ну и я далей пойду. Слухайте, нехта тузанул моего силиконового рачка. Вельми было подобно на белого драпежника. Так частяком голова чромить. Але ось... О, знову нешта было. Але ось добра головачы засекаліся у сакавіку. Ну, у пачатку красавіка, а потым неяк усё. Толькі дзяўбуны і сходы.
Не щупак с окунем. Да что там такое? Вот что... Слухайте. Что вот, блин, тузы и тузы. Як би сам би бачить ті гапліки. О, хитрога. Ну что, сябры, вось у такой маляўнічай нёманскай мясціне я папярэдне з вами развітаюся. Чаму папярэдне? Тому что я думаю, вы со мной сгодитесь, что после такой рыболовли застанется великая недоговоренность. Тому это была только первая частка моего вудження со спиннингом на Нёмане. А неўзабаве я планую сюды вернуться у гэтыя мясціны и порыбаліць яшчэ. Таму дзякую, што даглядзелі да гэтага месца і чакайце працягу. У гэтыя дні адзначаецца 140-годдзе з дня нараджэння Змітрака Бядулі. А мне асабліва адгукаюцца вершы гэтага пісьменніка і паэта пра вясну і прыроду. Адзін з іх зараз вам і хачу прачытаць. Вясной. То не снег, то чаромха цвіце, падарунак вясны дабрадзейкі. То не снег, то бярозка расце, то не снег, матылёчкаў сямейка. То не шоўк, гэта рунь пад гарой, то вясны маладой арнаменты. То не скарб дарагі над зямлёй, то праменняў бляшчаць дыяменты. То не водгукі струн залатых, то жаўронак чаўруе ратаяў. Ён у спевах вясновых утых хараство не ў палёў усхваляе. І здаецца, не ў першы разок гэта шчасце вясна прынасіла. Але вабіць вясновы дзянёк, і насыціцца вока не ў сіле. Моя радасць імчыць да нябёс, да бязмежных удалей паветак. І раблюся я братам бяроз, ручаёў, матылькоў, кволых кветак. Запалонен я песняй зямлі, загубіўся ў ёй, як пясчынка. Не магу ад яе адысці, як ад дуба малая галінка.